220 кубікаў лёду для скульптараў, менавіта столькі працоўнага матэрыялу. Нарэзалі вадалазы для сённяшняга фестывалю ледзяных скульптур «Свет крышталя» ў батанічным садзе. У пятай па ліку падзеі ўдзел прымаюць 9 каманд – прафесійныя скульптары і студэнты. Апрацоўваць ледзяныя глыбы майстры пачалі з загадзя, калі вадалазы даставілі матэрыял ў батанічны сад. Трудаёмкая работа, пилить – это надо специально одеваться в костюм водолазный, потому что постоянно летит из-под пилы вода. И все это на того человека, который пилит. Один кусок примерно весит, в зависимости размера, они там плюс-минус где-то 70 килограмм. Может быть, некоторые 50. По-разному. Убачыць і ацаніць ледзяныя шэдэўры можна ў батанічным садзе ў гэту суботу. Конкурсныя работы на алеі саду знаходзяцца будуць да 3 лютага. У вячэрні час скульптуры падсвецяць.